грабіны, апошнія прысады, якія пасадзіла наша мамачка. Чаму гэтыя дрэўцы? Бо вясною вельмі хораша цвітуць, а восенню спажытак для птахаў. Мамы не стала напярэдадні дня настаўніка, а развітваліся з ёю якраз у гэтае свята. Столькі людзей прыйшло. Далей на здымках убачыце маміных дзяцей. А далей будзе здымак з таго развітання, з таго балючага незабыўнага дня. На апошнім шыкоўныя кветкі, якія узгадавала гаспадыня мамінай сядзібы, старэйшая нявестачка Аня. З днём настаўніка, мамачка!